Я голас Рапунцель у беларускім дубляжы. Задавайце пытанні. Я яшчэ і перакладчыца, а таксама гукарэжысёр звядзення. Нягледзячы на тое, што мне вельмі падабаецца звадзіць дубляжы, гэта даволі складана і доўга, бо я камбінірую штучны інтэлект і працу ручную. Штучны інтэлект выразае арыгінальныя галасы з гукавой сцежкі, а там, дзе ён не можа зрабіць гэта на 100%, я спраўляюся іншымі спосабамі, скажем так. Шукаю арыгінальныя саундтрэкі ў вольным доступе, дадаю шумы, дзе яны маюць значэнне для сюжэта. Звядзенне дубляжа зараз скончана на 80-85%. І мне вельмі не церпіцца падзяліцца нарэшце са светам усёй маёй працы. Як вельмі задаволеная тым, як акторы дубляжа аднесліся да сваёй ролі кожны. Рапунцель гэта мюзікл, і гэта было складана, трэба было і спяваць, і іграць. Перакулі вежу дашчэнту, хоць разбяры пад цаглінцы, але без маёй помачы ты ніколі не знойдзеш сваю сумку.